Частка другая. Раздел 1. Устаў рано. Цвёрдая сялянская канапа не давала залежвацца. Да і пачуў, што мястэчка абудзілася, трэба было пачынаць дзень. Ад таго, што спаў мала, ў галаве нядобра звінела, ва ўсім целе была млявасць, але ён намацаў шапку, што была за падушку, сцягнуў на сябе паліто. Хістаючыся, нецвёрдай хадою выйшаў на ганак. Ранішні сіняваты прыцемак сустрэў добрым, вострым халадком. Важка рыпаючы ботамі па снезе, Башлыкоў выйшаў з двара, пакрочыў па вуліцы. Хаты ўжо часта жаўцелі вокнамі, у іх на дварах усюды віднеліся постаці. Насустрач выткнуліся, праехалі сані з 2 седакамі. Рух гэты, клопат навокал, настройвалі яго надзейны лад. З турботнасцю жывой рэальнасці прыходзіла звыклае адчуванне нязменнага абавязку дзейнічаць. Цішэла санлівасць, дужэў. Пачынаўся дзень, важны, нялёгкі дзень. Башлыкоў харчаваўся ў сталоўцы, якую называлі райвыканкамаўскай. Сталоўка гэтая служыла ўсім дзяржаўным работнікам раённага цэнтра, розным камандзіровачным, удзельнікам пленумаў і нарад. Непрыкметная з выгляду, стараватая драўляная хата гэта, комін якой дыміў зранку да вечара, была паважнай неабходнай установай, значэнне якой асабліва вырастала, калі ў цэнтры збіраліся дэлегаты ці удзельнікі. Гаспадыня, дзе Башлыкоў кватараваў, бралася гатаваць яму дома. Клапатліва ўгаворвала нават, што так, як яна, там не згатуюць. Але ён ветліва, цвёрда адмовіўся. Акрамя таго, што ён у душы лічыў клопат пра тое, дзе паесці смачней, нечым не вартым дзелавога чалавека, ды яшчэ партыйца кіраўніка, было тут і іншае меркаванне. Што там не кажы, харчаванне ў гаспадыні у нейкай ступені мяшчанства, уступка старому быту. Сталоўка ж гэта разам. І асаблівая грамадская установа і новы быт, які трэба падтрымліваць і увагай да якога належыць паказваць прыклад іншым работнікам. У сталоўцы снедала некалькі чалавек, сярод якіх Башлыкову кінуўся ў вочы Зубрыч, што ён ужо разлічваўся з афіцыанткай, строгі, заклапочаны. Башлыкоў з тым уздымам, які звычайна ўзнікаў у ім на людзях, бадзёра паздароваўся, распрануўся каля вешалкі, па-дамашняму нахіліўся каля ўмывальніка, вада была халодная, відаць, нядаўна з двара, і ён за салодай чуў яе сцюдзёную свежасць. Весела пакіраваў у сціплы куток, дзе меў звычай абедаць. Афіцыянтка, паўнацелая, крамяная полька Ліза з местачковых, чакала ўжо, калі ён сядзе, адразу падышла, ведала, сакратар райкома чалавек вельмі заняты, сядзець попусту, чакаць яму няма калі. Перакусіць чаго-небудзь, Ліза. Сягоння рагу і чай. Давай рагу і чай. Яна адразу павярнулася да кухні, кемлівая полька. Яму заўсёды прыемна было бачыць яе, але цяпер, зірнуўшы ўслед, ён раптам адчуў штосьці прыкрае. Не адразу зразумеў. Прыкрасць была з імем яе, Ліза. У пісьме была таксама Ліза. Ён адагнаў успамін. Сапраўднае імя гэтай не Ліза, а Алаіза. Алаіза Янкоўская.
Алаіза Янкоўская не дала доўга чакаць, быццам убачыла, што ён звычайна спакойны да яды, сёння галодны, як звер. За тыя 2-3 хвіліны, што яе не было, ён раптам адчуў, як страшэнна хоча есці. Нецярпліва чакаючы, ён згадаў, што не вячэраў учора. Выпадак не быў выключны. Раней такое здаралася не раз, і ён гатоў быў папракнуць сябе за нецярплівасць, невытрыманасць. Але голад не слухаўся. Шчыруючы на дарагу, ён успомніў, як яго запрашалі павячэраць учора ноччу. За гэтым нібы праз туман, але з дзіўнай прывабнасцю згадаў абед у школе. Нібы нанава ўбачыў, як побач стаіць, лье з карца на яго рукі, адчуў цвёрдую далонь, калі памагаў вылезці са склепа, і пачуў голас, што прасіў застацца павячэраць. Дзіўны голас, і дзіўная рука, і ўся дзіўная. Хто яна? Але адразу ж з гэтым усярэдзіне ажыло глухое нядобрае. Сход, злыя позіркі, крык і ганебнае адчуванне бездапаможнасці. Ён сціснуў зубы, стрымаў сябе. Хутка даеў рагу, не чуючы смаку, выпіў шклянку фруктовага чаю, забыўшы разлічыцца, рашуча апрануўся, выйшаў на двор. Трэба было пераадзецца з дарогі. Ён не быў франтам, у адзенні імкнуўся да сціпласці, якую таксама лічыў абавязковай партыйнай сакратарскай адзнакай. У яго было 2 не новыя, дзе-нідзе ўжо акуратна падлапленыя касцюмы, якія ён насіў з той беражлівасцю, што засталася ў спадчыну ад матчыных павучэнняў і беднасці, зазнанай у залінейным бараку. З той жа прычыны, а можа ад звычкі, якая прыжылася потым, у Башлыкова было разам проста хваравітае правіла адзявацца заўсёды ў чыстае. Ён зусім не выносіў бруднасці. Чыстымі павінны былі быць не толькі бялізна, але і гімнасцёрка і штаны, якія ён нярэдка пад аханне і дакоры гаспадыні мыў і прасаваў сам. Гаспадыня Цыля Савулаўна, або, як яе найбольш звалі, Савельеўна, убачыла яго праз шыбу яшчэ калі ён узыходзіў на ганак, але калі ён паявіўся ў пакоі, не прызналася, нібы непрыстойна было паказаць, што бачыла раней. Уразілася так, быццам заявіўся сын з Ленінграда, матчыны скруха і гонар. «Ох, хто прыйшоў? Тато, Лёва!» Позвала гаспадыня парадавацца. Сын Лёва, што тут жа за сталом снедаў, мабыць, збіраючыся ў школу, хутчэй дажаваў нешта, праглынуў, устаў і пачырванелы, задаволена прывітаўся. Тады ж з прыадчыненых дзвярэй, прыгорблены, у нязменнай чорнай камізэльцы, выпацканай крэйдай, высунуўся стары Савул. Уткнуўшы вострую бародку ў грудзі, паглядзеў на Башлыкова з-над акуляраў, моўчкі кіўнуў, быццам падумаў нешта, але не сказаў, моўчкі павярнуўся назад. Спакоем сваім паказаў гэтай мітуслівай ненармальнай жанчыне, што не абавязкова падымаць крык на ўсё мястэчка ад таго, што вярнуўся чалавек. Радасць жанчыны, як заўсёды, адразу змянілася цвярозай дапытлівасцю. «Зноў на сходзе начавалі?» «На сходзе», — пацвердзіў Башлыкоў. «І вячэралі на сходзе?» «Пасля. А можа, і не вячэралі?» «Вячэраў. Нават паснедаў ужо». Башлыкоў заўважыў, як чырванеў за матчыну недалікатнасць, але стрымліваўся Лёва, што звешваў галаву над талеркай. Цыля ж не зважала на яго, прыгледзелася, зусім як стары Савул, трохі скасабочыўшы галаву, і раптам заявіла:
у вас нешта здарылася непрыемнае. Як не ведаў яе, Башлыкоў крыху збянтэжыўся. От жа зіркаста. Нічога асаблівага. Падаўся нарэшце ў свой пакой. Пакой быў невялічкі, вузкі, але Башлыкоў быў давольны ім. Нашто яму, адзінокаму партыйцу, да таго ж вельмі занятаму харомы. Ды які ён прыклад паказвае ўсім. Сакратар райкома партыі, калі паддаўся харомным прынадам мяшчанскай раскошы, якія толькі адрывалі пад справы, зацягвалі ў балота. Всё тут у пакоі ёсць і больш не трэба. Акенца на вуліцу з форткай для чыстага паветра, жалезны ложак, стол пры сцяне з кніжкамі, з 2 гнутымі крэсламі, чысты, адпрасаваны касцюм на плечыках на сцяне, прыкрыты прасцінаю. Пад ложкам плецяная карзіна з бялізнаю, з рознымі патрэбнымі дробязямі, падлога памытая, чысціня ўсюды. Што яшчэ трэба дзелавому чалавеку? Пераадзяваючыся, Башлыкоў чуў праз дзверы, як Цыля разважала. Непрыемнасць зноў. Адны непрыемнасць. Якая радасць так жыць, днём сход, вечарам сход, паесці няма калі. Мама, ты нічого не разумееш, перабіў яе Лёва. Ён так гаварыў, што адчувалася яму вельмі няёмка за яе перад сакратаром райкома партыі, які ўсё чуе. Лёва камсамолец, член бюро камсамольскай ячэйкі школы. Ты разумееш. Ой, ты рана стаў разумны, Лёва. Такі разумны, што ўжо матку вучыш. Цыля не так абураецца, як высмейвае сына. Разважліва наступае. Чалавек павінен спаць, павінен есці. Няхай ён і бальшавік. Бальшавікі павінны есці ці не? Мама, што мама? Я ўжо скора 17 гадоў табе, мама. Я не разумею. Вы чулі, тато? Я ўжо не разумею нічога. Яна, вядома, не чакае адказу, ведае, што стары Савул прамаўчыць. Пытанне проста так, як звычка. Яна зноў надае гаворцы практычны кірунак. Ты таксама. Калі матка не напомніць, дак не паясі, і спаць не ляжаш у час. Да раніцы будзеш сохнуць над кнігай. Я ўжо не кажу пра твае бясконцыя сходы. Мама! Голас у Лёвы ўжо рашучы, пагрозны. Добра, не буду чапаць сходы. Вы жыць без іх не можаце, як без хлеба. Добра, не буду. Хадзі на сходы, калі ўжо так трэба. Будь актывістам. Яна змоўкла, але толькі на момант. Потым зноў павяла для Лёвы і Башлыкова. Калі вы не будзеце спаць і есці, вас хопіць ненадоўга. У чалавека галоўнае што? Здароўе. Што навука і пасада добрая, калі няма здароўя? 0. Тут Башлыкоў ужо адзеты, зашпілены, выйшаў з баковачкі, яна павярнулася да яго. Можа б, чаю выпілі? Башлыкоў не прыпыніў хады. Няма калі. Праз некалькі хвілін ён быў каля райкома. Дзелавітым цвёрдым крокам прайшоў па калідоры, адзначыў: у пакоях яшчэ амаль ціха. Ранішняя млявасць. Быццам знарок, пярэчачы яму, застукала пішучая машынка. Бася пачала працу. Сакратарка была на месцы, штосьці хапатліва хавала ў стале. Люстэрка не інакш. Ён прывітаўся, загадаў паклікаць памочніка, але клікаць не прыйшлося, не быў бы то Міша. Гатовы ўжо стаяў побач з заўсёднай папкай у руцэ, следам за Башлыковым увайшоў кабінет. Кашчавы у франтаватым фрэнчы галіфе з крагамі па-вайсковаму выцягнуўся, уручыў папку. Пісьмо, тэлефанаграму. Паведаміў, што павінны званіць за кружкома таварыш Галубовіч. Башлыкоў прачытаў пісьмо, тэлефанаграму.
Нічога асаблівага, узняў галаву. Больш нічога новага. У хітрых, зладзейкаватых мішавых вачах успыхнулі гарэзныя агеньчыкі. Яшчэ? Абрам з Хаімам пабіліся. Хаім сказаў, што Абрам Непман, спекулянт. Ён адразу ж асекся. Па адным мімавольным руху броў Башлыкова перахапіў. Сакратару райкома сёння не да жартаў. Адразу нагнаў сур'ёзнасць і паважнасць на твар, ціха і з годнасцю пакіраваў да дзвярэй. Башлыкоў пасядзеў хвіліну нерухома, прыгорблены, стомлены, заклапочаны з выгляду і бяздумны. Быццам адпачываў, набіраўся сілы перад дарогай, што павінна была пачацца. Пачуў зноў звон у вушах, трываў цягучую знямогу ў спіне, у плячах. Не выспаўся, стаміўся, трэба было прылегчы на які дзесятак хвілін. На дзесятак хвілін і ўсё пройдзе, але ён з намаганнем адужаў сябе, няма чаго кволіцца, песціць сябе. Рашуча зварухнуўся, працягнуў руку да газет, пакладзеных на стол. Выбраў «Праўду» і «Мінскі рабочий». Даведацца пра агульныя рэспубліканскія навіны. Газеты былі ўжо нязменнай неабходнасцю. Чытаць іх было таксама неабходна, як глядзець, каб бачыць. Радкі за радкамі ўцягвалі яго ў неспакойны неабсяжны свет, адгукаліся рознымі пачуццямі, радасцю, гневам, нецярплівасцю. Ён уважліва ўчытваўся ў тое, чым жыве свет, лавіў зацікаўлена навіны з Гомеля, весткі пра акругу, з хваляваннем сцярог, ці няма чаго пра раён, мімаволі нядобра чакаў, можа быць, крытыка. Ні хвалы, ні крытыкі не было. Раён не згадвалі, але гэта не супакоіла. За ўсім, што ён чытаў пра другія раёны, ён чуў свой раён. Усё, што там блізка і далёка адбывалася, адгукалася ў ім так, быццам датычыла яго асабіста. Кожны раз, калі чытаў газеты, Башлыкоў асабліва моцна адчуваў еднасць усяго, што робіцца ў вёсках і раёнах краіны. Вся краіна бачылася ім як адно неабсяжнае вялікае поле, дзе ідзе цяжкае калектыўнае наступленне, дзе па ўсім полі кулацкія звярыныя стрэлы, падпалы, смерць актывістаў і пажары, дзе ідзе лютая крывавая класавая барацьба. Ён адчуваў, што наступленне цяпер можа быць у самым вялікім напружанні, што именно цяпер трэба напяць усе сілы, каб зламаць праціўніка, рушыць далей. Кожны крок цяпер бярэцца боем, але яго трэба браць. Кожны раён бярэ, і ён павінен узяць. Сярод усіх гэтых думак адна мела для Башлыкова асаблівую важнасць. Ён заўсёды помніў, што наступленне гэтае, якое яно не цяжкае, павінна ісці самымі вялікімі тэмпамі. Тэмпы — гэта мэта, да якой трэба імкнуцца ўсімі сіламі, якой неабходна аддаць усё. Тэмпы — гэта не проста поспех, гэта жыццё. Ён бачыў, што поле наступлення ўсё ў няроўным руху. Адны вырываюцца ўперад, другія адстаюць, тым, хто ўперадзе гонар і слава, тых, хто ззаду, б'юць і справядліва. Сёння ў адстаючых будзе плесціся ён, яго раён. Башлыкоў неспакойна згарнуў газету, адлажыў, сціснуў ручку тэлефона, загадаў звязаць запейкам. Пагаварыць трэба. Зайдзі.
Пачаў мераць неспакойнымі крокамі кабінет з кутка ў куток у новым яшчэ будынку старога мястэчка, што выцягнулася ў сцяж нізіны паўз Прыпяць, мераў і мераў пакой чарнявы чалавек у сіняй гімнасцёрцы. Адметны як асоба, ён разам з тым клопатам настроем быў падобны на многіх іншых, што ў мястэчках, гарадах, у палях хадзілі, вялі нарады, спяшаліся цераз заснежаныя прасторы. Тысячы людзей, большасць якіх асабіста не ведалі адзін аднаго, не думаючы адзін аб адным, былі аб'яднаны аднолькавымі турботамі і імкненнямі. Пры ўсім тым, гэта былі вельмі розныя людзі, і розныя акалічнасці былі, у якіх пачыналі яны гэты дзень. Башлыкоў пачынаў яго ў звыклай абстаноўцы. Вакол яго былі няхітрыя артельнай юравіцкай красы: стол, канапа, шафа, звыклыя сцены, бляклыя з цьмяным срэбрам шпалеры, што спадалі з-пад столі няроўнымі хвалямі. Шпалеры былі наклеены проста на бярвенне. Будынак не тынкавалі. Ад таго, што тынку не было. Унізе там-сям пацёртыя спінамі шпалеры былі прарваны, на сценах ярчэлі ўвесь у чырвані, у магутных літарах і заводскіх трубах плакат «Пяцігодку ў 4 гады» і 2 карты Савецкага Саюза і паўшар'яў. На самым пачэсным месцы над сталом узвышаліся 2 партрэты: чорна-белы Леніна і каляровы Сталіна. Ленін стаяў рост, рука ў кішэні, глядзеў кудысьці лагодным засяроджаным позіркам. Сталін стаяў за сталом у жаўтаватым вайсковага крою фрэнчы, костачкамі сагнутых пальцаў лёгка дакранаўся да стала. Башлыкова хвалявала нязменнаю пашанаю тая сціпласць, якая адчувалася і ў простым фрэнчы, і ў самой паставе, і ў складцы рота пад коратка пастрыжанымі вусамі. Пашана гэта была асабліва трывалаю, бо за сціпласцю Сталіна помнілася такое незвычайнае вялікае жыццё. Ссылкі, уцёкі, рэвалюцыя, грамадзянская вайна. Больш за ўсё хваляваў Башлыкова позірк арэхавага колеру вачэй з-пад смаляной без адзінай сівінкі шорсткай чупрыны. Уважлівы позірк гэты, здавалася Башлыкову, заўсёды глядзеў проста ў яго. Здавалася, пытаўся: «Як ты тут?» Калі справы ладзіліся і быў добры настрой, позірк гэты не толькі не турбаваў, а радаваў, быццам было каму паказаць сваю працу, далажыць, што не падвёў. Сёння Башлыкоў, не заўважаючы таго мімаволі, не ўздымаў вачэй. Трывожыўся сустрэцца позіркам. Як толькі ўвайшоў Апейка, Башлыкоў спыніў меранне, паціснуў руку і адразу з заклапочаным выглядам пакіраваў за стол. Не трэба марнаваць часу. Ён сеў і толькі намерыўся пачаць гаворку, калі рэзка патрабавальна зазвінеў тэлефон. Башлыкоў мімаволі павярнуўся, але не ўзяў трубкі. Момант марудзіў. Насцярожаны, нацяты, не таіў трывогі, потым адолеў сябе. Башлыкоў слухае. З імя, якое ён назваў, адказваючы на прывітанне, Апейка даведаўся: на другім канцы трубку трымае сакратар акружкома Галубовіч. Апейка стаў зацікаўлена ўслухоўвацца. Башлыкоў гаварыў: быў у ад'ездзе, сход праводзіў. Няма чым хваліцца. Не магу пахваліцца.
37 гаспадарак, так, за тыдзень, так, менш за процент, так, топчамся. Башлыкоў не пярэчыў, самакрытычна судзіў сябе. Ён згаджаўся, трываў тыя жорсткія словы, якія чуў, заўважыў Апейка з нязвычнай вытрымкай, нават спакоем. Відаць, ад таго, што Апейка добра ведаў тое, што пакуль паведаміў Башлыкоў не самае горшае, ён зразумеў прычыну стрыманасці, якую выказваў сакратар райкома. Чаго тут бедаваць, калі ёсць горшае? Ад таго, што гэтае горшае яшчэ было наперадзе, Апейка чакаў далейшае неспакойна. Скажа ці не скажа, цяпер ці на іншы раз адкладзе. Башлыкоў, відаць, вагаўся. Апейка зразумеў гэта па тым неспакоі, нават адчаі, што з'явіўся ў вачах Башлыкова. Позірк Башлыкова прабег па пакоі, спыніўся на момант на Апейку, але не ўбачыў яго. Быў невідушчы, сабраны ў сабе. Раптам у твары Башлыкова з'явілася рашучасць. А што будзе, тое будзе. Дмітрий Андреевич, я павінен далажыць вам. У нас прарыў. Распаўся калгас, рассвет. Я якраз там і быў. Разабраўся ў прычынах, правёў сход, спадзяваўся выправіць становішча, але не змог. Нейкі час Башлыкоў маўчаў, чакаў, што там скажуць, але там таксама маўчалі. Потым запыталіся, ён адказаў: 29 гаспадарак. З гэтай хвіліны Башлыкоў панура, цярпліва слухаў, што казаў Галубовіч. Сказаўшы самае цяжкае, ён спачатку прымаў тое, што чуў з нязвычным спакоем, адчуваў, было відаць, нават быццам палёгку, зрабіў сваё. Амаль абыякава, як асуджаны, гатовы да ўсяго, адказаў: сячыце. Згадзіўшыся яшчэ раней з тым, што вінаваты, нават не паспрабаваў апраўдвацца, як бы ажыў, загарэўся толькі тады, калі абяцаў: зробім сёння ж, Дмітрий Андреевич. Паклаўшы трубку, пакруціў галавою, шумліва выдыхнуў: фу. Хвіліну сядзеў моўчкі, быццам не мог апамятацца. Потым глянуў на Апейку, паведаміў аптымістычна: сказаў, головы здымуць. Апейка згадзіўся. Так, прыйдзецца пакласці іх. Пакласці не страшна, прамовіў Башлыкоў. Калі б было за што. Апейка сказаў раздумліва: баюся, трэба чакаць горшага. Башлыкоў кінуў на яго хуткі неспакойны позірк: дачакаемся. Калі будзем сядзець, як башкі, склаўшы рукі. Ён не вытрымаў, рэзка ўзняўся, нервова захадзіў, штосьці таіў сабе непрыемнае, потым падышоў да Апейкі, стаў насупраць, упяў вузкія вострыя зрэнкі: мне не спадабаліся твае паводзіны на сходзе. Тваё выступленне, тваё і Гайліса. Чаму? Чаму? Таму, што не так робяць у такі момант. Апейка няцямна павёў вачыма. Ясней кажы. Ясней? Апейка ў спакой разлаваў Башлыкова. Спасавалі ў рашучы момант. Замест таго, каб наперад туліцца да зямлі столі, лавіраваць, падладжвацца. Апейка абурыўся. Хто падладжваўся? Хто лавіраваў? Ты ведаеш, што гаворыш? Шчокі Башлыкова пакрывіла на міг ухмылка. Байку развёў. Байка, прыказка, намёк. Апейка стрымаўся. Схаваў хваляванне за насмешкай.
ты мяне ставіш у цяжкае становішча. Каб апраўдвацца перад табой, я павінен хваліць сябе. А я не люблю гэтага. Апраўдвацца няма чаго. Улічыць трэба. Башлыкоў прапусціў міма ўвагі нязгоду, нават іронію, якія былі на апейкавым твары. Павінен наогул, як таварыш, зазначыць табе, каб ты сур'ёзна ўлічыў. Ты не першы раз абыходзіш даваць палітычныя ацэнкі. Быццам пазбягаеш іх. Гэта няпраўда. Ты ўлічы гэта. Параіў Башлыкоў. Ты не адзін раз ужо. Замест чоткай палітычнай ацэнкі даеш перавагу старасвецкім мудрасцям, сялянскай філасофіі. Я разумею, кожнаму хочацца падабацца, але гэта, глядзі, можа далёка завесці. Апейка стрымаў сябе. Дзякую за папярэджанне, толькі думаю, яно мне не спатрэбіцца. Глядзі! Всякае забыццё палітыкі небяспечная штука, і не заўважу. Перабіў яго апейка. Тым больш ніякага забыцця палітыкі ніколі ў мяне не было. Проста палітыка такая штука, што трэба яшчэ варыць і сваёй галавой. А мы варым, кожны па-свойму. Але яму не хацелася ў гэты момант весці агульную, наўрад ці карысную спрэчку. Карцела іншае, жывое. А ты ведаеш, сказаў ён, ваяўніча падаючыся тварам да Башлыкова, я таксама не ў захапленні ад тваёй прамовы. Башлыкоў зірнуў недаверліва. Чым жа яна была дрэнная? Яна была проста выдатная, але ў яе быў адзін недахоп. Гэта быў пусты стрэл у неба, абы куды. Башлыкоў не разумеў. По-мойму, калі я што-небудзь кемлю, кожнае слово мае значэнне толькі тады, калі яно, як бы сказаць, адказвае людзям, памагае ім разабрацца ў тым, што іх непакоіць, і даходзіць да іх душы. Тваё не адказала ім і не дайшло. Башлыкоў момант думаў, хацеў было падобна спрачацца спачатку, але стрымаў сябе. Трэба людзей падымаць, а не плесціся ў хвасце. Ён пайшоў за стол і, заклапочана засяроджаны, паказваючы, што дыскусію кончыў, загаварыў пра тое, для чаго запрасіў. Абмеркаваць трэба, што рабіць. Давай падумаем. Апейка моўчкі кіўнуў, трэба абмеркаваць, ён гатовы. Мы ў прарыве. Трэба зараз жа зрабіць сур'ёзныя вывады і прыняць неадкладныя захады. Перш за ўсё, вывады пра сябе, пра нашу дзейнасць. Трэба адкрыта паглядзець, назваць рэчы сваімі імёнамі. Мы гулялі ў лібералізм, міндальнічалі. У абстаноўцы, дзе трэба было дзейнічаць рашуча, праявілі недаравальнае галавацяпства. Башлыкоў, відаць, адчуў, што апейка гэта можа зразумець, як папрок яму, дадаў строга. У гэтым у першую чаргу вінаваты я, як сакратар райкома. Ён сказаў, бачыў, апейка не для прыліку. Ды апейку гэта і не здзівіла. Башлыкоў заўсёды быў строгі да сябе.
Але Башлыкоў не быў настроены доўга крытыкавацца. Трэба было дзейнічаць рэзка, рашуча стаў весці далей. Вынікі нашага галавацяпства на кожным кроку. Самы галоўны — актывізацыя кулацкіх элементаў. Карыстаючыся нашай паблажлівасцю, кулачок зняло галаву, ідзе адкрыта вайною. Сход учарашні паказаў гэта вачавіткі. Ён стрымаў прыкрасць ад успаміну, стройны ў абцягненай пад поясам гімнасцёрцы, важка апусціў руку на стол. Першая задача — ударыць па кулачу. Апейка кіўнуў галавою. Згодны. Я думаю, зараз жа выклікаць Харчева і даць указання. Выехаць у рассвет, расследаваць прычыны. Прыняць неадкладна строгія захады, найбольш злосных прыцягнуць да судовай адказнасці. Я лічу, што акрамя кулача трэба ўдарыць і па іх саюзніках усіх масцей. Па ўсіх, хто самкнуўся з імі, дзейнічае як іх паасобнік. Па ўсіх падгалосках, незалежна ад сацкатэгорый. Харчу чалавек гарачы, перапыніў яго апейка. Памеркаваў голас. Трэба, каб разабраўся цвяроза, каб пад гарачую руку не перахапіў. Спіскі, меры трэба перагледзець разам. Абавязкова. Башлыкову не спадабалася ні тое, што апейка перабіў яго, ні тое, што ён казаў. Неахвотна згадзіўся. Прагледзім. Сур'ёзныя партыйныя вывады. Трэба зрабіць адносна дзейнасці алешніцкай ячэйкі. Я лічу, што дзейнасць Гайліса, Чарнаштана трэба абмеркаваць на бюро і даць ім належную ацэнку. І даць па заслугах. Рашэнне бюро шырока абмеркаваць у іншых ячэйках раёна. Яму надакучыла стаяць, ён неспакойна варухнуўся, ступіў за сталом крок другі, туды, назад. Па тым, якія напружанасць і імкненне адчуваліся ў прамой, зграбнай постаці, было відаць, што будзе яшчэ гаварыць, і вельмі важнае. Я наогул лічу, тое, што адкрылася ў глінішчах, служыць нам сігналам, што трэба зрабіць сур'ёзныя вывады ў цэлым па раёну. Мы павінны прыняць неадкладныя меры в адносінах да кулача па ўсяму раёну. Все найбольш злосныя элементы трэба ізаліраваць, прыняць меры в адносінах розных іх паасобнікаў, падбухторшчыкаў, яўных і тайных кулацкіх агітатараў. Адным словам, прыняць рашучыя меры па ўсяму раёну.